Ігнат Дамейка, Владимир Мулявін, Ігор Лучанок. Майстэрня Владимира Бокуна падрыхтавала новы 14-й карткаметражны фільм з серыі «100 імён Беларусі». Аднак да выяўлення гістарычных асоб на вялікім экране рэжысёр звярнуўся значна раней. Может, такая наибольш значная работа была кинотрилогия «Официальная версия самогубства». Здымали мы ее на початку 90-х годов. И гэтыя фільмы рассказывали про драматычны лёс наших выбітных особ, таких як Янка Купала, Усеволод Ігнатоўскі і Зміцер Жылунович. Военной хронікі пра героя вялікай айчыны Васіля Каржа засталося зусім мала. Затое захаваліся дзённікавыя запісы стваральніка першага партызанскага атраду на Беларусі, якіх хапіла б далёка не на адну кінакарціну. Я ж дакладна ведаю, немцы яны нікога не пашкадуюць. Гэта вайна, Петя! Для мяне было вельмі важна, што гэты фільм стваралі маладыя творцы. Рэжысёр Алексей Раковіч, я лічу, што гэта вельмі значныя работы, і атрымалася яна дакладна і прафесійна, на добрым прафесійным узроўні. Александр Алейнікаў, аператар, і хто поглядзіце, звярніце ўвагу на пластыку. Фільм у блакітна-белым ідзе. Прэм'ера стужкі «Генерал Корж» адбылася ў кінатэатры «Піянер», які не плануе на гэтым спыняцца і раз на 2 тыдні будзе ладзіць паказы фільмаў з серыі «100 імён Беларусі». Данный проект будет интересен не только любителям истории, но и людям, которые любят, например, физику, математику, культуру, музыку. Например, Софья Ковалевская, великий математик, Якуб Наркевич Йодка, знаменитый физик. Поэтому приглашаем жителей города Минска к нам в кинотеатр на данные просмотры. Наступны паказ фільма ў майстэрні Владимира Бокуна ў кінатэатры «Піянер» адбудзецца 10 сакавіка. У увазе гледачоў дакументальная стужка «Софья Ковалевская. Дылемы вялікай жанчыны».